Мост – гэта не проста канструкцыя, якая злучае берагі, а і важнейшы фактар у лагістыцы краін. На працягу стагоддзяў кантроль над імі быў ключавым фактарам у шматлікіх войнаў, а адкрыццё моста чакаюць гадамі жыхары гарадоў і цэлых рэгіёнаў. Мяне клічуць Даніил, і ў наступныя 10 хвілін вы даведаецеся пра асноўныя тыпы мастоў, іх гісторыю ў свеце і Беларусі, а таксама шэраг цікавых фактаў. Але перад пачаткам клічу вас падпісацца на гэты канал, каб не прапускаць новы контент. З пункту гледжання канструкцыі масты падзяляюцца на два тыпы – бэлькавыя і распорныя. У першым выпадку уся нагрузка на апору ідзе зверху ўніз, то бок вертыкальна. Да бэлькавых адносіцца большасць мастоў, як пабудаваных у нашай краіне, так і ввогуле па свету. Аўтамабільныя шляхаправоды, масты праз невялікія рэкі, чыгуначныя віадукі часта выкарыстоўваюць гэтую схему. Да незвычайных бэлькавых сістэм можна аднесці кансольныя масты. Складаныя канструкцыі, якія будуюць у тым ліку праз меншую чутлівасць да глебы пад апорамі. Сустракаюцца нечаста, але выглядаюць вельмі цікава. Наколькі я ведаю, у Беларусі іх не існуе, але калі вы маеце іншую інфармацыю, буду рады вашым каментарам. Схемы сфер, якія так часта будуюць пад чыгункі, таксама адносяць да бэлькавага тыпу. Іх адносна лёгка будаваць ці аднаўляць пасля падрыву. Адзіны мост праз Дніпро ў маёй роднай рэчцы менавіта такой. І хто яго толькі не падрываў у 20 стагоддзі, але адразу пасля баявых дзеяў рух аднаўляўся. Напрыклад, падобны чыгуначны мост у Ірпені адкрылі праз месяц і 7 дзён пасля вызвалення горада. Распорны тып канструкцыі адрозніваецца тым, што нагрузка на апоры адначасова і вертыкальна, і гарызантальна. Да яго адносяць вялікі шэраг падтыпаў. Самы алдовы і класічны – арачны. Некаторым з іх, дарэчы, па некалькі тысяч гадоў. У Беларусі такіх мастоў багата. Ад Несвежскага замку да заходняй Двіны, ад гомельскага пешаходнага да новага моста праз Дняпро на радзіме лепшай у свеце згушчонкі. Арка можа быць як сводам, так і канструкцыяй, якая трымае балкі ці вантавыя тросы. Практыка мастабудавання паказвае, што тыпы сістэм у адной канструкцыі можна камбінаваць пад розныя задачы. Напрыклад, па цэнтру ракі трэба вялікі пралёт, і яго робяць аркавым, вантавым, фермавым і гэтак далей. Іншую частку шляха будуюць балкавай. Напрыклад, самы доўгі мост у нашай краіне, рэканструкцыю якога чакаюць усе жыхары Мазыра. Над Прыпяццю ён мае ферму, а ўжо рэшта пабудавана па бэлькавай схеме. Дарэчы, перад тым, як здаць мост у эксплуатацыю, трэба, вядома, упэўніцца, што ён вытрымае нагрузкі. Таму працэс выпрабаванняў выглядае так. На мост вывозіць вагу, якая ў некалькі раз перавышае крытычна дапускальнае. Так канструкцыі робяць з велічэзным запасам. Інжынер, які праектаваў мост, па традыцыі знаходзіцца непасрэдна пад ім. Вось такая прамая адказнасць за зробленую працу. Падвесныя масты, як падтып распорных, як правіла, будуюць на вялікіх адлегласцях праз рэкі, залівы, вадасховішча, ці ў каньёнах, у горах, агулам там, дзе пабудова схемы больш мэтазгодна. Яскравы прыклад – пешаходны мост праз Нёман у горадзе Масты. Ось такі каламбур. Зараз ён на рэканструкцыі, і пасля яе частка падлогі будзе празрыстай. Вантавыя схемы падобныя на падвесны, але ў адрозненне ад іх тросы зачэплены на прамую фермы, а не звязаны між сабою. Таксама выгадна іх будаваць праз вялікія вадаёмы ці адлегласці, і найвышэйшыя масты ў свеце менавіта такой канструкцыі. У нас яны не сустракаюцца, акрамя, напэўна, вантавай аркі ў Рагачове, але ўсё ж такі гэта камбінаваная схема, а не класічны вантавы мост. Тут, ва ўкраіне, ніжэй па Дняпру, пабудавалі шэраг такіх мастоў. Гэта як паўночны і паўднёвы мост у Кіеве, таксама дабудоўваюць запарожскі вантавы мост. Шырыня ракі дыктуе падыходы да будаўніцтва. Ёсць яшчэ рамная сістэма мастоў, якая падобная да бэлькавых, але ў канструкцыі даданы гарызантальныя нагрузкі. Часта будуюць на невялікай вышыні.
Асобным пунктам стаяць масты, у якіх трэба забяспечыць рух як транспарта, так і караблёў. Развадныя масты бываюць як класічнага выгляду, дзе фермы падымаюцца пад вуглом, так і ў паваротнай схеме. І пад'ёмныя, дзе частка моста зменшвае вышыню гарызантальна, як ліфт. Думаеце, у нас няма такіх мастоў? Ёсць невялікі на Аўгустоўскім канале, але раней у Барысаве існавалі і развадныя, і пад'ёмныя масты праз Березіну. Праблема ў тым, што да нашых дзён іх не засталося. Руйнавалі іх і падчас французска-маскоўскай вайны, першай сусветнай і гэтак далей. Інфармацыі мала. Думаю, цяпер ні для кого не сакрэт, што масты маюць стратэгічную важнасць у бяспецы. Хто выйграе лагістыку, перамагае войны. Магчымасць абстрэлаў закладаюць у моцнасць канструкцыі, але практыка кажа, што гэта не заўсёды дапамагае. Таму, акрамя сталых мастоў, існуюць яшчэ і часовыя. Это, напрыклад, пантонныя пераправы ці хутказборныя масты, якія будуюць інжынерныя войскі. Немцы ў Другую сусветную будавалі пантоны нават праз Днепро, але зараз з развіццём сістэм назірання і ўражання такія канструкцыі доўга не жывуць. Шчыльнасць маставых пераходаў стае ўсё больш важнай для дзяржаўнай бяспекі. Трэба не толькі будаваць масты, але і ўрахоўваць кошты на іх абслугоўванне. На жаль, такая праца не настолькі відавочная, таму яе часам ігнаруюць. У нашай краіне расце колькасць аварыйных мастоў. З таго, што мы ведаем, а агульна даступнай інфармацыі мала, бо краіна сакрэтная, зараз у крытычным стане 17 аб'ектаў. Зафіксаваны выпадкі падзення канструкцыі. Гомельская вобласць ввогуле засталася без некалькіх крытычна важных мастоў. Чаму так адбываецца, на вашу думку? У якіх месцах Беларусі трэба будаваць масты? Які тып ваш улюблёны? Пішыце свае цікавыя каментары, а пакуль вы гэта робіце, за што вялікі дзякуй, я распавяду пра унікальныя канструкцыі, пра якія, упэўнен, мала хто ведае. Транспартуючы мост, такі сабе гібрид канатнай дарогі, парома і моста, мае нізкую прапускную здольнасць, але больш стабільную за пераправу караблём. Але як эпічна выглядае? Трубчатыя масты, дзе рух закрыт унутры канструкцыі, свайго рода тубусы. Бакавы вантавы мост трымае на траса канструкцыю, але яна знаходзіцца не пад апорамі, а збоку і мае незвычайны выгляд, як правіла. Мост тысячагоддзя ў Ньюкасле яшчэ і развадны, але ён проста нахіляецца ў бок, каб прапусціць рух праз канал. Адзіны ў сваім тыпе. Вантавыя канструкцыі даюць вялікія магчымасці. Віадук Міё скасаваў патрэбу перасякаць нізіну ва Францыі. Мае вышыню 340 метраў, то бок вышэйшую за Эйфелевую вежу. Існуюць масты і пад'ёмнікі для судаходства. Часам караблі ў прамым сэнсе ідуць над дарогамі ці падымаюцца на гору праз унікальныя інжынерныя канструкцыі. Гэта быў вельмі кароткі экскурс па сусвету важнейшых для чалавецтва аб'ектаў. Калі хочаце больш ведаць пра рэчы, звязаныя з гарадскім развіццём, падпісвайцеся на канал. З вами быў Данііл. Да сустрэчы!